Толькі пагутарым сёння з нязменнымі ўдзельнікамі гурта Акуте, Стасам Мытнікам і Раманам Жыгаравым. Вітаю, хлопцы. Прывітанне. Здароў. Здаровы, як справы ўвогуле? Цудоўны, як заўсёды. Лепш за ўсіх. Да. Ну, бач, класна, такія аптымістычныя магілёўскія хлопцы. Ну, мы такія, как это сказать, декадансныя. Дэкадансныя. То есть у нас все стабільна шэренька. Ну, дарэчы, бачыце, восень была нестабільна шэренькай. Наша? Як вы яе перажывалі? Ну, наша беларуская восень гэтым разам была нестабільна шэрая, не насычана шэрай, а такая жоўценькая, цёпленькая, прыгоженькая, а вось сёння першы зімовы дзень. Сёння? Ну, сёння ж -7. Сёння ж яшчэ November. Remember. Ну, ясна. Не, ну, восень, я, напрыклад, люблю восень больш за ўсё, што бывае. То, што пераходнае, то мне больш падабаецца. Дарэчы, сёння такі важны дзень для беларусаў. Сёння 22 лістапада. Сёння вельмі шмат беларусаў паехалі ў Вільню. Вы не збіраліся туды У тым ліку патрапіць? вашых шмат фанатаў. Так. У нас заўтра канцэрт, якая Мы б не Вільня. паспелі, да. У нас сёння апошняя рэпетыцыя вялікая, бо заўтра мы граем дужа вялікую праграму. Мы там насабіралі каля 30, а можа і больш нават песень, таму нам трэба падрыхтавацца, і сёння вось яшчэ адна магчымасць зрабіць гэта ўжо ў вас тут у сталіцы, бо мы ж госці лімітапа наехалі і будзем ліміціць, да. Ясна, ну слухайце, 30 песень, это што, вы вырашылі ўжо нейкі юбілей, прям юбілей, нейкі 30 Ну, песень? мы не вырашалі, там Што? так атрымалася. Мы просто пачалі ўзгадваць такія вельмі старыя песні, якія даўно не гралі. А главное, Да, і некаторыя Шчасце ёсць песні там? Ёсць, да, так. ёсць. І некаторыя песні выкінуць наогул нельга з праграмы. Таму вось да тых песень, якія нельга выкінуць, дадаліся яшчэ, якія трэба сыграць, таму што даўно не гралі. Таму вось назбіралася амаль што там 30 з хвастом. Пачатак канцэрту а 7, 30 песень, а якой гэта скончыцца ўсё на наступны Напэўна, а дзень? 8 пачатак наогул. Не, ну а сёмы, напэўна, Да, як сёмы гэта заўсёды, як запускаюць, дзверы, а потым пачнем мы 10, а 8. Не, гэта, ну, прыкладна за 2 гадзіны, я думаю, мы Справіцеся, ага. Це буде скорочена версія пісень. Не, дарэчы, Ну, мы просто их ускоряем немного. Мы зусім не будзем размаўляць паміж песнямі. Ну, мы і так не сильно, ну, а зараз увогуле не нам сильно став. разгаворчывыя. Слухайце, ну, увогуле, зараз вы ўжо такі крыху іншы гурт, я маю на увазе, што вы ўжо там падключыліся да электроннага гучання, У нас так? быў рэп. І тым больш да рэпа, вось, да вот этого вот нябёснага рэпа. Ну, а тут раптам старыя песні, вы нейкім чынам іх перарабілі ўжо пад вось рэп і пад электроншчыну, ці ўсё ж будуць цнатліва, чыстыя, без гэтага ўсяго новенькага і такого вот шелухі этой? Не, наадварот, мы іх успомнілі, як іх і трэба граць. Бо мы як раданачальнікі ўвогуле беларускага індзі і галоўны беларускі індзі-гурт у сусветным маштабе. Нам трэба было ўспомніць, як гэта арыгінальна гучыць, бо я памятаю, калі другі альбом выходзіў «Не існую Акута», мне пісалі нават з нейкай там Мексікі, ведаеш, пра на той момант вельмі актуальны гук. Зараз, напэўна, ён ужо не так гучыць свежо, скажем так. Але тады, напэўна, гэта было up-to-date, і мы попалі в струю. Струмень. Нам аднойчы сказалі. Не хочаце назвацца? А вот што у вас незразумела нейка? Нет, ты ў кантэксце Ну, распавядзі. это не важно. Вы не хотите назваться Струмень? Струмок, Струмок, да. То бок Там вось. такая бабулечка была. Ага. Я Фанатка? слухала. Зросце, да, гэта была мова на нова курсы. Она не да. фанатка была, але ну, яна так слухала уважліва, потом кажа, що треба вам, хлопці, у Струмок перайменавацца. Це гучить вокальний інструментальний ансамбль Струмок. Ганаровий. Слухайте, ну я от гляжу, выступ пройдзе ў межах восеньскага тура «Бязлітасны дэнс». То бок Акуте выпраўляецца ў сусветны тур. Конечно. Міжгалактычны. Ну, дзе будзеце граць? Да, дзе заўсёды, дзе звычайна, Беларусь, Украіна, мы даедзем да Польшчы. Дзе звычайна. Мо нават у Расію скатаемся, паглядзім. Нам апошнім разам спадабалася, было вельмі цёплыя вечарыны у Піцеры, у Маскве. Як ні странна. Ну там свае ж ходзяць беларусы. Дарэчы, вось цікава, што зараз гурт «Молчат дома», так? Да. Ездзіць па Европе, вельмі так крута ездзіць, і яны ўражаныя тым, што вось акурат не сваі
Ну, ходзяць на іхнія вось канцэрты. яны якраз попалі ў струмок, разумееш, і все правильно, так і трэба. А як вам патрапіць у той самы струмок, каб хадзілі не Ніхто- сваі? Мы ўжо Ніхто дакладна не ведае. Яны нават самі, мы з гэтымі хлопцамі знаёмыя, і вось у іх аднойчы запыталі такое ж пытанне, і яны дакладна не адказалі. Яны просто сказалі, што вось нам пашанцавала. То Да, бок мы это самі... я запытала, ну дарэчы, вось, бачыш, тут да. у гэтым самым эфіры, вот яны это і адказалі. Ага. да на летбіры мы з імі. Да, я ж кажу, што мы знаёмы, мы на Размаўлялі? летбіры з імі таксама размаўлялі. Я узгадаў вось гэты інтэрв'ю з табой. Аказалася, што з табой. І вось ён прыкладна тое ж самае казаў там. Ну, зараз такая хваля, бачыш, такого холодного конца 80-х гука, як там была группа «Телевизор», мне вспоминается почему-то по этому поводу, очень, скажем так, каноничная. То есть вот яны гучаць як группа «Телевизор». І, ну, вось, попали ў струмок. Чаму не? Малайцы, хлопцы аб'язджаюць. Зараз, я так разумею, ім дапамагае. Ламов? Да. Ну так, ён зараз іхні дырэктар. Ну, вось, выдатна. Ну. Класна. Я бачу гітару, як і многія наші гледачы, можа, ўжо што-небудзь. Да як О, ружо, дарэчы, я ўжо як нават ружо. забылася пра гітару. Хоць Стасік А я тут прапанаваў абяцаў граць. рабіць такое романтычнае суправаджэнне размовы з Ромай, Слухайте, а з вось, Мішам. да, а вось можна скарыстацца, мы ж у эфіры Можна, зараз, да? да. Я хацеў, а ты ж вот это. Я хацеў под гукі этой нежной гітары сёння поздравіць нашага дарагога сябра Артёма Кузнецова з днём народзінаў. Артёмка, спецыяльна у эфіры Еўрарадыё для цябе гучыць імправізацыя фламенка ад Станіслава Андрэевича Мытніка і ад усёй Акуты табе. Прывіт, і я зараз позвоню табе яшчэ павіншую. Ну ладно, уже Еўрарадыё таксама далучаецца да віншавання, што тут уже. Стасік, молодец. А цяпер, калі ласка, што-нибудь такое вот, чтоб душа развернулась. Смецце золотом не стане, і я не згодны на расстанне, нават калі ўвесь свет паўстане. Я не такі, ты не такая, толькі мацней нам разрывае грудзі, але я памятаю, хто ты для мяне, я не забуду. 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 Дзе мы ўрэшце неістотна, і твая вечная самота зверху родное будзе мяне грэць. Я не такі, ты не такая, толькі мацней нас разрывае. Памятаю, хто ты для мяне, я не забуду. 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 Класна. Гурт Акуты сёння госці жывога эфіру Еўрарадыё. Хлопцы заўтра у суботу 23-го даюць вялікі канцэрт у культурнай прасторы «Корпус». І гэты канцэрт будзе настолькі насычаным. На гэтым канцэрце можна будзе пачуць 30 песень гэтага цудоўнага магілёўскага гурта і распачынальніка увогуле сусветнага інды.
Ну, як Ну, я? не сусветного, Ну, беларускага. ладно, беларускага. Я Сусветнага, ж так сусветнага польсціла. дыска-дэкаданса. Да. Ну, нормально я выступила зараз? Прорекламовала Ну, ўсё. я думаю, конечно, что можно и лепей. Мы будем над гэтым працаваць. Зовите и нешта будем Хорошо, добра. тренироваться. Ну, выпусцілі вы апошні альбом свой. Ну, Які такі вось уже іншы гук. Людзі пачулі вось іншыя акуты, што акуты развіваецца, што не стаіць на месцы, так? как сказать? Ну, как сказаць, окей. Але ну, вот водгукі пра гэты альбом. Вам жа, напэўна, было важна як бы пачуць, паслухаць тое, ўсё ж як яго ацэняць. Нам было важно, каб не было роўнага нічога. Нам было важно, каб был резонанс, амплітуда каб была. То бок нам было важно, каб яго ці то хейтілі, ці то любілі, да? Каб быў нейкі абавязковы, як гэта назваць? Ну, отклик какой-то. Водгук, так. Да, Мгм. І што ў выніку 50/50? А так і было. То бок мы дабіліся таго, што хацелі, шмат было і негатыва. Вы перажываеце, калі ўвогуле негатыўна нейкія водгукі чуеце пра сябе? Ну, не тое, каб... Гэта чапляе, як яно павінна чапляць. Ну, то бок гэта, там, ты неяк пачынаеш задумвацца аб гэтым, але гэта патрэбна. Але што негатыўнага апошнім часам прылятала? Ну, менавіта з нагоды апошняга альбома. Што такое запомнілася? Нехта вось напісаў аднойчы: ось, хлопцы, я вас там слухаў 12 год таму, і вы мне ну, вы такое, прабачце, лайно. Вось прайшло 12 год, і вы ўсё такое ж лайно. Ну, ён сочыць, разумееш? Ён усе 12 год сочыць. Ну, а вы ўжо 12 гадоў існуеце? Нет. Я таксама не Ну, можа, у гэтым прикол. Ага. Чалавеку загадаў гурт глюкі. Магчыма, быў такі гурт. Без таго. Так, хорошо. А што такога вот вельмі такога хорошага прыляцела ў апошні час, што вы прям так вот парадаваліся? Водгукі, ў сэнсе? Ну, водгукі, ну і ўвогуле. Не, ну пишут, да, что классно, что вы экспериментируете, и ось узгадывал аднойчы Стасік, мікрафон не пад мой сталом. сябар узгадывал гісторыю Еш над тарелкой. про Металліку, якога там году не памятаю альбом, і вось ён быў іншы, чым мінулыя, і Хэтфілду нехта там сказаў, што вось калі будзе там тая Металліка, ён сказаў, што пайшлі ў дупу, больш такой Металлікі не будзе, там кінуў мікрафон і сышоў. Ну, ён кажа, што вось, мой сябар кажа, што вось у вас недзе падобная сітуацыя, да, што все запытваюць пра старую акуту, а вось старыя акуты пакуль што няма, мабыць, будзе маладая. Да. Нас да гэтага часу адносяць да маладых гуртоў, і мы не супраціўляемся. Окей, мы маладыя, я дык увогуле маладзей за ўсіх. Ну, маладэлі дасведчаны, у вас не так давно быў разагрэў вядомай каманды «The Rasmus». А, Да, было. Як гэта адбылося? Што вы адчувалі? Не весь калектыў Еўрарады папаў тады на канцэрт, на жаль. Ну так. Ну, было класна. Па-першае, мы здзівіліся, што яны самі прыйшлі ў грымёрку знаёміцца да канцэрта. Было, ну, неяк нечакана, што яны самі зайшлі. Ну, это было вельмі круто. І потым яны самі прыйшлі фоткацца. Это было яшчэ больш незразумела. То бок, это мы чакалі, каб што-то там да іх папрасіцца, каб... Но не, яны такія давольна адкрытыя хлопцы. Класна граюць. Нам усё спадабалася. Як яны самі ацэньвалі ваш выступ, ці не бачылі? А, дарэчы, бачылі, у іх былі нейкія сумнёвы, як мы ведаем, увогуле перад гэтым канцэртам, ці дастаткова ў нас драйву, да, хэві-метала ў нашых жылах. І што? Нашлі хэві-метал? А ў нас цячэ выключна хэві-метал, дарк-готик, эмбіент, рок. І поэтому нас яны узялі і потым спецыяльна за сцэнай глядзелі, як мы граем, і ўсё спадабалася. А публіка не крычала, типа... Не, наадварот, вось каторы раз ужо мы за сабой бачым, што мы чамусьці нас неяк нармальна ўспрымаюць у якасці разагрэву. Ну, хорошо. Ну, неплохо тогда. Слухайте,
увогуле калі браць там тое што зараз адбываецца ў беларускай музыцы, так вас усё задавальняе? Ты ж кажаш, што ўсё тут все кепска, ну як заўсёды, так можна ж тут гадзінамі пра гэта гаварыць. І музыкі няма, і няма дзе выступаць, і тое, і сёе, і менеджераў ўжо яшчэ няма, і прадзюсараў няма. Ну, напэўна, няма, але гэта не нашая справа, разумееш? Нельга адразу за ўсё хватацца, і нашая справа рабіць сваё музло. У кого эта песня? Просто делаю свое музло. Ну, в общем, мы просто делаем свое музло. Коржа. У Коржа, точно. Вот, видишь, Максимка, он же не соврет. Он собрал Динамо, собрал. Вот ты собрал Динамо? Я не, але я... Так и я нет, а он собрал, значит, он типа шарит в чем-то. Вот мы тоже просто делаем свое музло, и как бы, ну, немножко не наше это дело разбираться там. Типа. Ты перайшоў на рускую мову, вяртайся на беларускую. Я заўсёды на беларускай. Да? Ну, добра. Дарэчы, пра пляцоўкі, чаму ж все ж таки корпус абралі, бо корпус не такі вялікі, там колькі могуць. Дарэчы, не заўсёды кажуць, там добры гук. Ну, да заўтрашняга канцэрту мы дастаўляем дастатковы гук, каб там ёсць просто ніша такая, дзе заўсёды такая гукавая яма. І мы спецыяльна туды даставім яшчэ апарат. Гэта ўсё затэсціцца, заўтра будзе доўгі саўндчэк. Таму мы просто хацім, ну мы за якасць, мы хацім вось такі якасны круты канцэрт доўгі. Чаму не? Чаму пляцоўку все ж таки, чаму нешта... А мы там не гралі ні разу. Ну мы там гралі, напэўна. Адзін раз, да, гэта было на нейкім мерапрыемстве, а паўнавартасны канцэрт мы там не гралі, напэўна. Мы мяняем пляцоўкі і, напрыклад, вось у нас апошнім разам, напэўна, увесну быў Рэпаблік, дарэчы, ўсё класна было. І прадалося ўсё. Ну, мы зараз просто вырашылі ў корпус. Тут няма ніякай ідэі ці сэнсу, просто прикольна і ўсё. Слухайце, ну, звычайна ж там музыкі ставяць перад сабой нейкія мэты, там вось Петля на 10-годдзе збірае там прайм-хол, да? Там Віталік Артыс вось на 20-годдзе збірае Мінская арэна. Александр Саладуха, вот ўжо там Дынама ўжо спрабаваў скарыць, а Макс Корж скарыў. У вас ёсць нейкая пляцоўка, дзе вось вы пакуль не гралі, але вельмі хочацца? Та не. Так каб менавіта пляцоўка. Не, мы, па-першае, у нас ёсць планы. У нас зараз з'явіўся канкрэтны план. Мы зараз будзем паступова развіваць прэдпрадакшн нейкі, да, увогуле прадукта. Бо гэта спачатку будзе сінгл, кліп, да наступнага рэлізу мы зробім усё, як гэта правільна робіцца. Вы на нейкія трэнінгі схадзілі ці што? Нет, это ім трэба на нас хадзіць. Тут все было зразумела ад пачатку, просто не было таго намеру, напэўна, у нас. Зараз мы зробім усё па розуму, па уму. І вось такі ў нас планы. А пра пляцоўку, ведаеш, мы не такі людзі, каб думаць, нам трэба абавязкова, там, я не ведаю, там, дварец спорта, там, или што тут у вас яшчэ ёсць. Пляцоўка гэта ж не сама мэта, гэта як сродак да мэты. Міша? Не. Ну, як это скончыліся пытанні, калі хлопцы так рэдка бываюць у Мінску. Ну, слухайце, ну, заўсёды, вот, напрыклад, гурту «Дай дарогу» задавалі пытанне: вы не збіраецеся пераехаць у Мінск? Тут же ж так хорошо. Вось Міша, напрыклад, пераехаў з Брэста ў Мінск, вырашыў, што няма чаго рабіць у тым Брэсце, а Юра Стыльскі не пераязджае. А вы? Ну, Юра Стыльскага свая жылплошадь там ёсць. А себе не было? Гледзячы, чым займацца. Ну, музыкай займацца ў Мінску, не? Ну, так музыкай мы займаемся ў Магілёве, сэнс пераязджаць. Слухай, а вось аўра Магілёва нейкім чынам дапамагае вам ствараць вось менавіта такую вось музыку, як вы ствараеце? Калі б, напрыклад, вы жылі ў Мінску, вы б стваралі такую ж музыку, як вы ствараеце ў Магілёве? Ну, відавочна, што, напэўна, не. Вот як бы выглядала Акута, калі б вы жылі ў Мінску? Як бы ваша музыка змянілася? Я вось магу сказаць, што шмат песень былі напісаны не ў Магілёве. Напрыклад, тая ж «Бегчы» была напісана ў Кіеве ўвогуле. Амаль што цалкам. Ці па дарозе, туды-сюды ляцець, знайсці. Ну, магчыма, для мяне гэта не так важна.
Магілёў мы просто любім, мы любім вяртацца дамоў. Вось глядзі, пажыўшы ў розных там гарадах, у розных краінах, я нідзе не прыжыўся, і як правільна Лявон Артурович спявае, і там ты чужы, і там ты чужы. Дома не тое, каб менавіта сцены там дапамагаюць, ці што, ну ты тут у любым выпадку дома. Ну, разумееш, тут ёсць усё для цябе, ты разумееш, што рабіць, там, ты не можаш надолго уехаць, я заўсёды хацеў вярнуцца. Максімум уязджаў, ну, там, месяца на 3, і заўсёды хацеў дамоў. Так і з Магілёвам, напэўна, ты можаш з яго уехаць, але вось бачыш, колькі каманд выйшла з магілёўскіх вось гэтых заводаў, там хімвалакно, напрыклад, да? Это ж як увогуле вся эта хімоза дзейнічае на мазгі, на звязкі. Колькі вось ты памятаеш, колькі гуртоў было магілёўскіх? Ну, я магу пералічыць, думаю, мы ўсе разам можам тут пералічыць, сядзець і пералічыць. І пачнем нават з Інны Афанасьевай. Яна ж таксама з Магілёва. Да, это студыя Радуга называлась. Я думаю, яна до гэтага часу. Стасік, ты яшчэ нам паспяваеш што-небудзь? Ці ты спланаваў толькі выступіць адзін раз? Хорошо. За другую прыйдецца плаціць. Руб 50. А што у вас ввогуле тут цікава? Не, ну, у нас всё хорошо. У вас радует, или вы так просто играетесь тут во что-то, знаешь? Типа как домик под столом. Ты так само сочиш за всім, што адбываецца. Мы за вами, а вы за нами? Ну, вы же это СМИ, не? Да. Я перыядычна, як падпісаны на вас дзесьці там, не ведаю, у Твиттері ці дзе, ну, конечно, я гляжу, што у вас адбываецца. Мне вось сайт ваш падабаецца. Класна, дзякую, Рома. На ім лёгка. Студыя вот хорошая, новая, глянь, вось новыя вот эти штучки, а пульт там які хороший, яшчэ, сур'ёзна. І гукарэжысёр хороший. Гукарэжысёры у нас вельмі хорошие, да. Слухайте, канцэртная праграма, это все зразумела, альбом выпусцілі, водгукі атрымалі. Ну, мы ж уже далей працуем. Да, вот мяне і хочацца запытацца. Новы матэрыял гэта будзе, ну, ў нейкім сэнсе працяг новага альбому. Ну, я маю на увазе гук, я маю на увазе вашу любоў новаспечную да рэпу, ну, ці не новаспечную, і да электроннага гучання. Вось, ці там будзе вяртанне да гітар зноў, Стасічка? Да, там будзе вяртанне да гітары, таму што вось мы ўжо наіграліся там в рэпы, ва ўсё гэтае вось такое. А зараз хочацца нешта такога мяснога зрабіць. Поэтому, ну, напэўна, электроншчына нейкая застанецца, і нейкія... Да, і нейкія музычныя эксперыменты таксама, але ўсё гэта будзе значна больш лайвавым, жывым. Ну, вось, з жывымі інструментамі. Таму не хвалюйцеся, все павернецца. А гэта, дарэчы, песня і была калісьці, што ўсё павернецца. Да, павернецца. Как это, спираль ДНК или что так выглядит, как такая штука? Я не шарю, я математик, я гуманитарий. Слухай, ну класна. А ў плане канцэпцыі, у плане вось эмоцый, гэта будзе тое самае Акута? Бачыш, яно ўсё, і канцэпцыя нараджаецца падчас производства, да, вытварэння. Вытворчасці, да. І нейкія прыходзячыя там музы і натхненні, яны з'яўляюцца падчас дзейнасці заўсёды. Ты нешта пачынаеш рабіць, цябе это падштурхоўвае, і вось у цябе нейкая эйфарыя, да, ад таго, што ты робіш. Калі проста сядзець не рабіць, тады значна цяжэй гэта ўсё атрымліваецца. Не прыходзіць нейкая муза. Вось, таму як яно будзе, пакуль што рана казаць. Але вось у нас ёсць такія мэты, вось зрабіць нейкі такой пацяжэйшы альбом. Ну, метал. Я ўвогуле слухаю black metal. Cradle of Filth мне нравится группа. Hypocrisy так само. Таму будзе металічны альбом. Ну, класна, слухайце, давайте тады запрашаць людзей на заўтрашні канцэрт. Да, заўтра людзі, все 6000 чалавек, якія глядзяць мяне ў інстаграме. Я ж не думаю, што у вас вашае радыё яшчэ нехта слухае. Я просто скажу сабе ў інстаграм. Людзі,
Калі вы хочаце заўтра пабачыць жывую акуту, то ў Мінску мы будзем граць у корпусе, корпус 8 яшчэ яно называлася. Живая. Да. Будзем граць сапраўдны рок, ото без фанеры, без усялякай этой штукі. Таму, калі ласка, прыходзьце 10 а 7, а можна і а 6, я думаю, запусцяць. Прыходзьце, калі ласка, будзем рады вас бачыць. А, дарэчы, да заўтра будзе яшчэ гатовы наш новы мерч, новая лінейка, як это сказаць, переиздание. Бренды. Да. Карацей, наших самых футболак мы паглядзелі, што якія лепш за ўсё прадаюцца, і мы як меркантильныя, вось у нас быў такі драмер Мішель, вось ён казаў, што мы вельмі меркантильныя асобы. Да. Вось, мы паглядзелі, якія лепей прадаюцца, і карацей зрабілі новы тыраж, новы дроп, як зараз кажуць, футболак. Заўтра можна будзе набыць недорага на фэсце і хадзіць, красавацца у акуце, у акутаўскім мерче, бязлітасны дэнс і розныя варыянты лога з этим бясконцым кубікам. Да. Да, вы таксама прыходзьце, калі што. Акутацца і акунуцца ў акуты. Да, акутацца, да. Што, класна, класна. Рома, мне вельмі падабаецца, што ты вясёлы. Дякуй. А что это было? Это типа комплимент? Ну, да, ну ты просто бываешь розным, а тут сегодня ты такие вот прям такие энерджайзер, классно. Это просто я тебя давно не бачила, ну ладно. А Стасик, ну такие, Стасик. Он лиричный. Лиричный герой, да. Да, видишь, у него этот самый мандолина. Лютня. Тебе, до речі, вельмі я боти скрипять. Я думала спочатку, що це мій стул, а я потім зрозуміла. Скрипять мої лапці. Лапці, да. Добре, ну що, дякую вам велике, що ви завітали, приїхали з Могилєва. Ну, ми приїхали, да, до речі, справді, ми праз пробки пробирались по горам, то по долам. Да, зараз у Мінську вже так. Да. З этим непросто. Ну, у нас в Могилеве, до речі, так само з цими пробчинами. Почалося? Да, ну давно. Давно? Угу. Могилев-Сіті, як кажуть. Уже не таун, то не думаю, що там з периферії. Ясно, добре, з Могилєва-Сіті у Мінськ. У Мінск. Ну, просто у Мінськ, у столицу. Ну, мы заехали, але мы не будем заставаться. Дякую, ви такі вельтливі, але дякую, не. Дякую, добре. Так, нагадаю, што заўтра ў суботу у культурнай прасторы «Корпус» адбудзецца канцэрт гурта «Акуты». А зараз Міша працягне, пачынаў і заканчвай. Будет 30-песенный марафон ад «Акуты». Мінімум. Дякую, хлопцы, што прыйшлі. Дякую гледачам. Роман Жыхараў, Станіслав Мытнік, гурт «Акуты». Ну, і ми тут з Мішем Ільїним для вас сьогодні працювали. Маша Колесник. Да, щасливо. Добрих виходних, до речі.